TED-Ed. Веды, якімі варта дзяліцца. Вам калі-небудзь казалі «выпрастайся» або сварыліся за тое, што вы горбіцеся за сталом? Падобныя заўвагі раздражняюць, але іх робяць не проста так. Ваша пастава, поза, у якой вы сядзіце або стаіце, гэта аснова для кожнага вашага руху. Яна ўплывае на здольнасць вашага цела адаптавацца да стрэсу. Напрыклад, пераносу цяжараў, або сядзення ў нязручнай позе, і да змагання з сілай, з якой мы сутыкаемся штодня – гравітацыяй. Калі пастава няправільная, цягліцам цяжэй захоўваць раўнавагу і трымаць цела вертыкальна. Цягліцы могуць стаць напятымі і нягнуткімі, або затарможанымі. З часам гэтыя дысфункцыянальныя змены пагоршаць здольнасць вашага цела спраўляцца з уплывам асяроддзя. Кепская пастава вядзе да хутчэйшага зносу суставаў, звязак, падвышае імавернасць няшчасных выпадкаў і ускладняе работу некаторых органаў, напрыклад, лёгкіх. Даследчыкі звязваюць кепскую паставу са скаліёзам, галаўным болем, болем у спіне, хоць пастава і не адзіная іх прычына. Пастава можа ўплываць на ваш эмацыянальны стан або адчувальнасць да болю. Таму ёсць шмат прычын падтрымліваць добрую паставу. Але сёння гэта складана. Пастава парушаецца, калі вы доўга сядзіце у нязручнай позе, калі карыстаецеся камп'ютарам або мабільным тэлефонам. Праз іх мы часта глядзім уніз. Даследаванні паказваюць, што пастава у людзей пагаршаецца. Але якой мае быць добрая пастава? Калі паглядзець на пазваночнік ззаду або спераду, усе 33 пазванкі мусяць скласціся ў лінію. Збоку пазваночнік мусіць мець 3 выгібы у вобласці шыі, плеч і ў вобласці паясніцы. Але ён у нас такі не ад нараджэння. У немаўля толькі адзін выгіб літарай «С». Другі выгіб развіваецца ў 12-18 месяцаў, калі цягліцы мацнеюць. Выгібы дапамагаюць нам трымаць цела вертыкальна і змякчаць уплыў ад рухаў хадзьбы або скокаў. Калі з пазваночнікам усё добра, вы зможаце правесці лінію ад месца на плячы праз заднюю частку сцягна, пярэднюю частку калена і да шчыкалаткі. Так ваш цэнтр цяжару знаходзіцца роўна над апорай. І гэта дазваляе эфектыўна рухацца з мінімальным стамленнем і напружаннем у цягліцах. Калі вы сядзіце, шыя мусіць быць вертыкальнай, а не нахіляцца наперад. Плечы павінны быць расслабленыя, рукі знаходзяцца паралельна тулаву. Калені мусяць згінацца пад простым вуглом, стопы роўна стаяць на падлозе. Але што, калі ваша пастава не ідэальная? Паспрабуйце папрацаваць над абстаноўкай. Адрэгулюйце экран, каб ён быў насупраць або крыху ніжэй за вочы. Пераканайцеся, што вашы локці і запясці маюць апору, а не звісаюць. Можаце выкарыстаць спецпрылады. Старайцеся спаць на баку, паклаўшы падушкі пад шыю і паміж каленяў. Насіце абутак з нізкім абцасам і моцнай апорай. Карыстайцеся слухаўкамі для званкоў. Але мала проста мець добрую паставу. Надзвычай важна, каб цягліцы і суставы былі ў руху. Насамрэч, доўга і нерухома стаяць з добрай паставай можа быць горш, чым шмат рухацца з кепскай паставай. Але рухайцеся з розумам. Калі нешта несяце, трымайце бліжэй да тулава. Заплечнік мусіць прылягаць да спіны і вісець роўна. Калі шмат сядзіце, уставайце і рухайцеся як найчасцей. Рабіце практыкаванні. Гэта дапаможа цягліцам заставацца моцнымі і падтрымліваць ваша цела. І гэта не кажучы пра іншыя плюсы для вашых костак, суставаў, мазгоў і сэрца. А калі хвалюецеся, звярніцеся да фізіятэрапеўта. І так вам сапраўды трэба выпрастацца. Агучана студыяй «Гаварун». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі Ваяйковым, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.